ж ён смачны? Вельмі, вельмі. Як засмажыць? На патэльні. А є ты таго яша? З рэчкі выцягні спярша. Ёрш. Першая літара Ё. Вітанкі, сябры! Вітанкі, Прывітанне ўсім. Сёння з намі Аліса. Слімачок. і я Юля. Хі-хі. Разам мы будзем вывучаць літары беларускага алфавіта. Аліса, скажы, калі ласка, якую літарку вывучаем сёння? Ё. Ё? Ё. Як у слове ёрш. Ёрш, ёрш, ёрш. Так, сёння мы будзем вучыцца пісаць літару Ё. І для гэтага нам спатрэбіцца А што гэта нам спатрэбіцца, Юля? паднос, Паднос. манка Манка. і пальчыкі. І пальчыкі. Слухайце мелодыю і паўтарайце за мной рух. Спачатку вялікая літара Ё. І раз, і раз, і дзве кропачкі. І вочкі, як у мяне. Так, калі ласка, Аліс, паспрабуй вялікую літарку. Раз. І дзве кропачкі. Выдатна, вельмі прыгожа. Цяпер маленькую літару Ё. І раз, і дзве кропачкі. Калі ласка. І раз, і дзве кропачкі. Цяпер мы зробім руханку для пальчыка. Руханку. Паўтарайце за намі. Ёрш, ён смачны, Вельмі, вельмі. Як засмажеш на На патэльні. Але ты таго яша Ага. з рэчку выцягні спярша. Дакладна. Укалолася. Ой. А цяпер мы будзем пісаць. А я буду вам дапамагаць у гэтым. Так, бо вялікую літару Ё мы будзем пачынаць пісаць там, дзе ў слімачка вочкі. Так. Вось тут. Слухайце мелодыю, паўтарайце за мной рух. І раз, і раз, і... І вочкі намалюй, Так, дзве кропачкі. як у мяне. Паспрабуйце яшчэ адну. І раз, і раз, і дзве кропачкі. Потым абавязкова выберыце самую прыгожую літарку. Мне вось гэтая падабаецца, прыгажунка. Аліса, паспрабуй ты цяпер, калі ласка, вялікую літару Ё. Супер! І яшчэ адну давай. І дзве кропачкі. Цяпер маленькую літару Ё. І зноў нам дапаможа слімачок. Ага. Так, мы будем писать маленькую литеру Ё, там, где у слимачка голова. И роток. Слухайте мелодию. Повторяйте за мной. И раз, и две кропочки. І вочки не забудь. Так. И раз, и две кропочки. А потом выберите самую пригожую. Ось яна моя пригожунька. А, да, байка. Аліс, і ти, калі ласка, паспрабуй. І вочки не забудьтеся. А введи самую пригожую. Выдатна. Дякую, вялікі Аліса. І дякую вам, дзеткі, што былі з намі. Сёння мы навучыліся пісаць літару Ё. І кажам вам Ё. да пабачэння! Да пабачэння. До сустрэчы, сябры!